Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна у гэты дзень, у гэты час раз на 2 тыдні мы сустракаемся с нашай гендернай эксперткай Ірынай Сідорскай. Добрый дзень, спадарня Ірына. Добрый дзень. Ну што ж, як звычайна, шмат розных цікавых тэмаў назбіралася, ну і вы таксама накідалі. Як там год беларускай жанчыны крочыць па зямлі сінявокай? Што новага, свежага, арыгінальнага? Ну, давайте пачнём менавіта з гэтага. Я часам думаю, можа, некаторыя нашы слухачкі, які з'ехалі з Беларусі, можа, вось думаюць, а ў Беларусі такое зараз робіцца, год беларускай жанчыны, а вось у Польшчы альбо ў Літве як бы такога няма. Можа, як бы гэта было паспешлівае рашэнне, можа, менавіта Беларусь краіна для жанчын, але не, зусім не так. І так, давайте паглядзім, што было за гэты час. Ну, напэўна, вось, можа, вы адкажаце на гэта пытанне, а хто ў Беларусі адказвае за год жанчын? Ну, той, хто за ўсё ў Беларусі адказвае. Таму нават баннер мы бачылі такі адмысловы, дзе напісана «Год беларускай жанчыны» і партрэт Лукашэнкі. Вот мы знаем, ведаем тую жанчыну, дзеля якой гэты год і прызначылі, атрымліваецца, так? Ну так, гэта на самой справе вельмі смешна, але не, адказаны зусім не Лукашенко. Адказная за год беларускай жанчыны менавіта Наталья Качанова, а зараз усім гэтым займаюцца, вось зараз, калі ўжо ёсць гэты план мерапрыемстваў, там больш за 60 мерапрыемстваў, праўладная жаночая арганізацыя, вось Беларускі саюз жанчын. І мне вось таксама вельмі гэта так смешна, ну як бы Лукашенко аб'явіў гэты год, але як бы працуюць жанчыны для жанчын. Вось менавіта адны беларускія жанчыны робяць нейкія мерапрыемствы для іншых беларускіх жанчын, а таксама для ўразлівых груп, для дзяцей, для людзей сталага веку, для людзей там з абмежаванымі магчымасцямі і гэтак далей. Ну, гэта на самой справе вось вельмі смешна, калі бачыш, што, ну, як бы ініцыятыва вельмі такая валюнтарыская, менавіта самога Лукашэнкі, а для яго было важна гэта сказаць. Ён жа, калі вось у канцы студзеня, калі быў на планары, ён сказаў, што давайте зробім штосьці, каб жанчыны запомнілі, што вось, значыць, ёсць такі год жанчын. Ну і як ён гэта сказаў, на наступным тыдні прынялі гэты план мерапрыемстваў. Таксама я бы звярнула на гэту увагу, як бы гэта ж ужо быў люты, пачаўся люты, і толькі ў лютым далі гэты план мерапрыемстваў. Гэта паказвае тое, што, ну, для нават бліжэйшага кола Лукашэнкі, тое, што 26 год будзе аб'яўлены годам жанчыны, гэта таксама была як бы неспадзянка, была навіна, яны не думалі, што так будзе, і ўсё ідзе з такім, ну, вось, пазней, чым гэта патрэбна. Ну і зараз жа хутка ж будзе 8 сакавіка, і гэта ж таксама такая нагода, і зараз вось вельмі шмат гэтых мерапрыемстваў, розных выстаў. Ну, трэба ж паказаць, што жанчыны, вось там у іх і хобі нейкія ёсць, і там яны, не ведаю, мастацтвам займаюцца, там яшчэ штосьці робяць. Вось гэтыя выставы, гэтыя мерапрыемствы, вось жаночае радыё павінна быць адчыненая якраз да 8 сакавіка. Таму ідзе вал гэтых мерапрыемстваў, але дакладна няма ніякіх паказчыкаў эфектыўнасці. Вось дзеля чаго гэта ўсё робіцца? Вось для чаго гэта мерапрыемства, для чаго гэта мерапрыемства? Ну, это трэба браць кожнае канкрэтнае мерапрыемства і глядзець, можа быць, сэнс, які і ёсць. Не, сэнса дакладна ніякага няма. Сэнс адзін, паказаць, што як быццам улада, дзяржава клапаціцца пра жанчын, як быццам для жанчын створаны ўсе магчымасці, і вось беларускія жанчыны, яны карыстаюцца гэтымі магчымасцямі, яны там працуюць, яны робяць кар'еру, яны там добрыя маці, яны займаюцца грамадскай працай, і ўсё гэта дзякуючы непасрэдна Александру Лукашенку. Ну і вось па колу гэта ўсё і праходзіць. Ну як бы шмат мерапрыемстваў, але сэнс, ну як бы сэнса для саміх жанчын ніякага няма.
Ну паглядзім, можа быть колькасць перайдзе ў якасць по выніку, але глядзіце, вот вы кажаце там вот нібыта адчыненыя ўсе дзверы. Ну чаму нібыта? Вон дзверы военной акадэміі адчынілі. Зараз дзяўчата могуць спакойна вучыцца на лётчыкаў, военных ці не военных, ну у любом выпадку на лётчыкаў, на лётчыц. Ну і нормально. У военной акадэміі, значыць, на военных, ну так, бачыце, таксама сказалі, што вось глядзіце, якое дасягненне, што, значыць, будуць вучыцца. Але ж, ну, як бы сказалі, што толькі дзве жанчыны, дзве маладыя жанчыны з усей краіны будуць, як бы, ну, прымуць на гэтую спецыяльнасць. Таму зразумела, што гэта, ну, такой толькі сімвал, а на самой справе гэта нерэальныя магчымасці для жанчын. Ну што ж вы такая пессімістка? Ну, можа быть, это пачатак толькі. Ну, спачатку разгонец, самалётаў не хапае. Ну, таксама мы можам сказаць, для чаго гэта робіцца, і менавіта, што гэта ваенныя лётчыцы, гэта не грамадзянская авіяцыя, гэта менавіта, да, вайсковая акадэмія і вайсковыя лётчыцы. Але яшчэ раз, як быццам бы дзяўчат бяруць у вайсковыя вучэльні, у міліцэйскія вучэнні, але ж мы ведаем, што там для іх асобны конкурс, што, напрыклад, там хлопцам дастаткова, не ведаю, 200 балаў узяць, а дзяўчатам, каб паступіць на тыя ж самыя спецыяльнасці, патрэбна там 350-380. Месцаў нашмат менш для жанчын, чым для мужчын. Таму вось уся гэтая гендерная дыскрымінацыя, яна захоўваецца, і вось менавіта на гэтыя спецыяльнасці перш за ўсё, але вось зараз робяцца такія паказальныя жэсты, што паглядзіце, вось будуць дзяўчаты вучыцца. Ну так, цэлых дзве дзяўчыны будуць вучыцца. Але зразумела, гэта, ну, надвор'е не робяць. Ну, на сённяшні дзень не робіць. Ну, давайте спадзявацца, што ўсё паступова. Вон зараз пачаліся абмеркаванні, дыскусіі наконт таго, каб дзяўчаты былі сярод машыністак метрапалітэна і ўвогуле там как бы машыністак цягнікоў на чыгунцы. Можа быць, ўсё паціху зменіцца, дойдуць нарэшце і да укладчыцаў шпал. Слухайте, давайте вось як бы не будем, ну, давайте будем як бы корректно гаварыць. Ну, калі ёсць укладчыкі шпал, ну, значыць, гэта нармальная работа, так? Значыць, ну, хтосьці на гэтую работу ідзе, за яе плацяць грошы. Гэта не шэрая праца, гэта, ну, нармальная праца для кагосьці. Чаму мы тады гаворым, што гэтая праца, ну, як бы яна не павінна быць для жанчын? Вось мне здаецца, гэта і ёсць гэты добразычлівы сексізм, пра які мы сёння таксама будзем гаварыць, але давайте, вось мне добра, што вы паднялі вось гэтую тэму з машыністамі, бо яна зараз так даволі актыўна абмяркоўваецца ў ТРЭЦ. Менавіта вось беларусы, беларускі ўнутры Беларусі пра гэта гавораць. А чаму на самой справе ў беларускім, напрыклад, метрапалітэне няма жанчын-машыністак? Ну вось чаму? Ну, як бы што, гэта такая складаная праца, гэта праца, на якую, як бы, жанчыны, ну, не могуць, яны не здатныя. Ну, я вот у дадзеным выпадку не магу адказаць на гэта пытанне, таму што мне здаецца, што, как бы, скажем, метрапалітэнам цягніком кіраваць, ну, можа быць, не вельмі шмат адрозніваецца, як кіраваць тралейбусам, да прыкладу. Можа, я не разумею чагосьці, ну, сярод кіроўцаў тралейбусаў вельмі шмат жанчын, трамваяў, а чаму ў метро не, ну, я не ведаю. Калі мы кажам, там ўсё ж такі, вы там кажаце, вот там добразычлівы сексізм, калі я сказаў пра укладчыцу шпалаў, ну, там ўсё ж такі фізічнай працы даволі шмат, і толькі тут можна нешта зразумець, нейкія там такія абмежаванні. У выпадку з метрапалітэнам там ці з цягнікамі ўвогуле, то я тут как бы не бачу прычынаў. Ну, я хочу напомнить, что Беларусь застаецца краінай, дзе ёсць гэты афіцыяльны пералік прафесій, забароненых для жанчын. І там амаль 100, там, здаецца, 90 з чымсьці гэтых прафесій. Акрамя, мне здаецца, Расіі больш няма дзяржаваў у Еўропе, дзе існуе гэты спіс забароненых прафесій. Яшчэ раз, давайте не будем вырашаць за канкрэтную жанчыну. Вось
можа яна займацца, хоча яна займацца. Ну, як бы мне здаецца, кожная асоба, кожны чалавек самі гэта павінны вырашаць. У Беларусі гэты спіс, гэты пералік забароненых прафесій для жанчын існуе. І таму якраз было б, напэўна, добра, калі б у год беларускай жанчыны гаварыць пра тое, што давайце, можа, ўжо адмовімся ад гэтага пераліку. Бо на самой справе, ну яшчэ раз, ну кожная жанчына, як і кожны мужчына, маюць права самі вырашаць, на якую прафесію, якой прафесіяй займацца, на какую там працу ісці і гэтак далей. Ну, таксама незразумела, згодная з вами пра гэтых машыністаў, гэта, ну, такая аўтаматызаваная праца. Вось вы нават зараз параўналі з вадзіцелем тралейбуса, а мне здаецца, можа, вадзіцелем тралейбуса і больш такая складаная праца, бо як бы вакол цябе усе іншыя транспартныя сродкі, ну, а ў метро як бы ты там адна альбо адзін, як бы нікаго там іншага няма. Але было цікава, калі вось журналісты незалежных медыа пыталі гэтых прадстаўнікоў, у тым ліку вось чыгуначнага транспарта Беларусі, яны ведаеце, якія прыводзілі аргументы, чаму, значыць, там няма жанчын. У іх было два галоўных аргумента. Першы аргумент, што а вось калі здарыцца нейкая аварыя, а аварыя вось менавіта, ну, напрыклад, гэта не метро, а перш за ўсё вось звычайныя электрацягнікі, а вось, напрыклад, хтосьці пад цягнік кінецца, альбо там, можа, хтосьці будзе, не ведаю, п'яны спаць і гэтак далей. І вось як машыніст гэта перажыве. Вось як яна, значыць, як яна будзе рэагаваць? Ну, не ведаю, як рэагуюць жанчыны-медыкі, напрыклад, на падобныя сітуацыі. А другі аргумент быў таксама цікавы, а вось, напрыклад, там вельмі позна прыязджае гэты цягнік, і вось, значыць, ёсць гэты хостел, есть гэтае, ну, вось, дзе як бы астаюцца начаваць гэтыя машыністы, бо ўжо, значыць, не едзець ніякі транспарт. А для жанчын же там пакояў няма, там же ўсё толькі для мужчын, і вось, значыць, умовы там таксама вельмі такія спартанскія, а жанчынам гэта не падабаецца, ну так трэба на самой справе развіваць гэтую інфраструктуру, чтоб было добра пасля працы і мужчынам і жанчынам, каб маглі адпачыць, каб там маглі душ прыняць і гэтак далей. Ну вось такія ідуць аргументы. І вось якраз, напэўна, калі год беларускай жанчыны і напярэдадні 8 сакавіка было б добра абмеркаваць вось такія тэмы, што чаму за жанчын вырашаюць, кім яны могуць, а кім яны не могуць працаваць. Але замест гэтага ідуць мерапрыемствы, якія, паўтаруся, адні жанчыны робяць для іншых жанчын. Давайте да іншых тэмаў таксама закранемся. Закранем пра Петкевич. У вас быў такі адмысловы пост пра разнос, які Лукашенко устроіў Петкевич. Што тут, вот, калі браць перспектывы нашай праграмы? Ну, ён жа устраивае разнос усім міністрам, чыноўнікам, там, без розніцы. У дадзеным выпадку, што вас так закранула? Згодная, што тут шмат як бы агульнага і для мужчын, для жанчын, для ўсіх, хто, значыць, вось менавіта у яго гэтым атачэнні, хто там яго падначалены. Тут на самой справе шмат агульнага, але што, як бы, хочацца сказаць менавіта пра Пяткевич. Ну, па-першае, яна адзіная віцэ-прэм'ерка, і яна наогул адзіная жанчына у выканаўчай уладзе, ну, акрамя, напэўна, вось кіраўніц там статыстычнага камітэту, там яшчэ вось гэтых камітэтаў на ўзроўні міністраў. Вось я б хацела бы адразу на гэта звярнуць увагу, што менавіта выканаўчая ўлада у Беларусі, гэта ўлада, дзе ўсё ж такі ёсць рэсурсы і ёсць, ну, хоць нейкая там самастойнасць, нейкая магчымасць, ну, прымаць нейкія свае рашэнні. Ну, у параўнанні з парламентам, які толькі на бумаге, значыць, выбраныя, на самой справе прызначаны, у параўнанні з судовай уладай, якая
якая таксама цалкам залежная ад волі Лукашэнкі. І вось менавіта у выканаўчай уладзе мы жанчын амаль не бачым. Вось віцэ-прэм'ерка Петкевіч была Качанова. Далей ідзем. Петкевіч віцэ-прэм'ерка па сацыяльных пытаннях. Як, дарэчы, была і Качанова. Яна таксама была віцэ-прэм'еркай па сацыяльных пытаннях. І вось што мы бачым, што калі вось сацыяльная абарона, калі медыцына, адукацыя, ну, гэта як быццам бы вось вотчына жанчын, што менавіта жанчыны заўсёды павінны займацца вось гэтай сферай клопату. Зразумела, гэта сфера не рэсурсная ў Беларусі, гэта сфера, якая вось па гэтаму астатачнаму прынцыпу фінансуецца, гэта сфера, дзе палітычна другасная, напэўна, можна так сказаць, і гэта сфера, дзе як бы грамадскае меркаванне вельмі такое, як бы, дзе грамадскае меркаванне не будзе маўчаць. Калі мы там, напрыклад, возьмем іншыя сферы, там эканоміку, там, не ведаю, інфраструктуру, там сельскую гаспадарку і гэтак далей. Усё ж такі гэта, гэта тыя сферы, дзе людзі не столь патрабавальны, не столь як бы звяртаюць на гэту ўвагу і гэтак далей. Але вось менавіта ці можна ўзяць талончык да, значыць, урача, як, значыць, працуюць, як атрымаць пенсію, колькі там папераў надо сабраць, як там ці ёсць настаўнікі ў школе у дзяцей альбо ўнукаў, гэта ўсё людзей хвалюе. І вось менавіта за гэтую сферу адказвае жанчына, у данным выпадку Петкевіч. Я б нават бы не звяртала ўвагу, што вось гэта Петкевіч, а не хтосьці іншае. Важна, што гэта менавіта жанчына, яшчэ раз, якая адказвае за сацыяльную сферу, дзе мала рэсурсаў, дзе мала самастойных рашэнняй. І вось глядзіце, як бы у якую сітуацыю яе Лукашенко ставіць. Ён дае ёй такую адказную на самой справе адчувальную сферу, але які ў яе магчымасці самастойнага прыняцця рашэнняў, які ў яе рэсурсы і гэтак далей. Яны вельмі абмежаваныя. І ён пачынае гаварыць, што вось паглядзіце, Петкевіч не спраўляецца, яна буксуе і гэтак далей. Но на самой справе не спраўляецца і буксуе не Петкевіч, а менавіта створаная Лукашэнкам сістэма, створаная Лукашэнкам вертыкаль. Але ён, значыць, перанапраўляе вось гэтую сваю крытычную рыторыку, не на сябе, зразумела, а менавіта вось на Петкевіч, як бы гаворыць, а вось чаго гэта вы не спраўляецеся, чаго вы гэта буксуеце. І вось тут вось атрымліваецца вельмі такая класічная сітуацыя менавіта з пункту гледжання нашай праграмы, што жанчыны павінны быць у лукашэнкаўскай Беларусі актыўнымі, эфектыўнымі, яны павінны вырашаць праблемы, але не жанчыны гэтыя праблемы стварылі, па-першае, а па-другое, рэсурсаў для іх вырашэння у іх як мінімум недастаткова, а часцей за ўсё няма наогул. І вось гэтыя жанчыны аб'яўляюцца крайнімі, што вось у іх як бы не атрымліваецца. Вось тое ж самае зусім нядаўна было з міністркай працы і сацыяльнай абароны, вось якую там колькі месяц таму знялі і, значыць, паслалі у Савет Рэспублікі, здаецца. Таксама Лукашенко сказаў, што вось як бы не атрымліваецца ў яе тое, што як бы я бы хацеў. А вось чаму не атрымліваецца? Такіх пытанняў ён, на жаль, сабе не задае. Давайте яшчэ закранем одну тэму. Мы яе как бы не планавалі у тым вот абмеркаванні нашым, але я ўпісаў яе у анонс і я б хацеў яе закрануць. Гэтую сітуацыя звязана з допісам, які зрабіў Віктор Шэндэровіч. Я бы, можа, і не браў гэты допіс,
нават нягледзячы на тое что ён как бы у нашу тэматыку гэтай праграмы ўпісваецца але ну вот расіянин Шендерович там вот нешта сказаў хай яны там расіяне со сваімі вот гэтымі і разбіраюцца там крытыкуюць ці пагаджаюцца ці яшчэ што але справа тым что да Шендеровича у каментары прыйшлі беларускі у тым ліку і я хотел бы вось зрабіць аспект менавіта на тому что гэта і беларусам таксама адгукнулася і просто паглядзець нават давайте я пачну з чаго у чым прычына Шендерович піша про сітуацыю якая склалася падчас алімпійскіх выступаў по адзіночным фігурным катанні і значится там выступала фігурыстка і каментатор у дачыненні да яе так уздыхнуў і нямецкі каментатор сказаў звяртаючыся да гледачоў гаспада на жаль яна замужам ну і Шендерович піша что я на мове оригинала зачитаю и вот уже сутки отмывается он от шквала обвинений в сексизме кажется объясняется извиняется а за что он извиняется в чем сексизм комментатора он что-нибудь сказал о мужском праве на насилие о служебной роли женщины по отношению к мужчине в его словах было презрение попытка опозорить женщину и ее эротизм нет так в чем же дело и давайте может быть не будем тут вот конкретно по гэтым по Шендеровичу ну можа и закранем конечно але я да каментатараў дакладней атрымалася такое две беларускія каментатаршы у гэтых вот написали одна піша я не буду называть имёны кому цікава можете зайсці это открыты допіс у Фейсбуку у Шендеровича почитать одна беларуска піша вам не прыйшло ў галаву что жанчынам хочется каб мужчыны абмяжоўваліся фокусам на іх прафесійных якасцях на что другая беларуская жанчына яе таксама ведаю піша ёй я жанчына і пры ўсёй павазе я не памятаю каб я давала вам права казаць за мяне чаго мне хочется а чаго не і таму вот мне падаецца тут мы выйшлі сярод шэрагу іншых на одно такое вось пытанне калі абаронцы правоў жанчын там феміністкі там ці яшчэ там кто-нибудь выбіраюць что вот мы павінны абараніць жанчыну вось ад гэтага кідаюцца абараніць і крычаць вы не павінны мы жанчыны не хочам а жанчыны другія стаяць бокуць а што вы вырашылі что мы не хочам хто вам даў права вот як разобрацца в этой ситуации нават не ведаю з чаго пачаць столькі тут хочется сказаць глядзіце мы ж с вами не один раз гаворым про тое что ну напрыклад гаварылі что беларусамі не становят беларусамі не нараджаюцца беларусамі становятся так здалёк вы зайшлі вы якраз гаварылі что менавіта у нацыянальнай ідэі у той праграме якую вось вы уже столькі гадоў робіце шмат хто з беларусаў як бы менавіта ну ёсць такое бачанне да вось гэтую фразу і гаворыць про тое что ну мало нарадзіцца кімсьці трэба стаць таким чалавекам трэба зразумець что значыць ну напрыклад быць беларусам і напрыклад 20 гадоў таму быць беларусам было одно А вось зараз гэта ўжо трохі іншае і гэта як бы нармальна. Але перш за ўсё гэтую ж фразу, што як бы жанчынамі не нараджаюцца, жанчынамі становяцца, сказала менавіта знакамітая феміністка і сказала менавіта вось пра тое самае, што ну напэўна мала быць жанчынай, ну як бы трэба пра гэта думаць, трэба рэфлексаваць, трэба штосьці перагледжваць у сваіх як бы уяўленнях, трэба атрымліваць новую інфармацыю і тады магчыма на вось тваё разуменне, што значыць быць жанчынай, яно таксама зменіцца. І таму ну як бы нармальна, што як бы розныя жанчыны по-рознаму разумеюць, што значыць быць жанчынай. Як і розныя беларусы таксама по-рознаму гэта разумеюць. Ну глядзіце, ну напрыклад, ну я думаю для вас, для мяне, ну нармальна, калі беларусы гавораць на беларускай мове, напрыклад, так? І ненармальна, калі яны не
там не гавораць на беларускай мове. А для кагосьці, ну, як бы гэта цалкам нармальна, і вось тое, што не аспрэчваецца, што, ну, паміж намі, што беларуская мова павінна быць адзінай дзяржаўнай у Новай Беларусі. Вось для нас гэта як бы аксіома, а для вялікай часткі беларусаў гэта зусім не аксіома, гэта, ну, як бы дыскусійнае пытанне. Але мы ж ад гэтага не адмаўляемся, што вось беларуская мова павінна быць адзінай. І мы лічым, што мы маем права гэта прасоўваць, гэта аргументаваць, за гэта змагацца і гэтак далей. Тое самае пра вось гэты, ну, я б нават бы тут, можа, і не пра фемінізм гаварыла, а вось менавіта пра разуменне сексізму і аб'ектывацыі. Калі, напрыклад, ты жанчына, гэта не значыць, што ты, ну, як бы нарадзілася з разуменнем сексізма і аб'ектывацыі. Ты ж таксама расла ў гэтай патрыархальнай культуры. Для цябе гэта было нормай, калі, ну, напрыклад, там рабілі нейкія двухсэнсоўныя кампліменты. Ты там старалася бачыць у гэтых кампліментах толькі добрае і гэтак далей. Ты ў гэтым вырасла. Ну і зразумела, што як бы, ну, ты можаш мець, як бы можаш менавіта так на гэтае пытанне глядзець. Але ўсё ж такі зараз мір, свет так хутка змяняецца. Тое, што можна было 20 гадоў таму, но сёння дакладна нельга, неправільна рабіць. Гэта, ну, не будзе добра. І таму, калі ёсць жанчыны, якія бачаць, што на самой справе, што вось тое, што сказаў гэты каментатар, гэта аб'ектывацыя, гэта сексізм, гэта тое, што не ну, каментатар не павінен был гаварыць, і што калі нейкія жанчыны гэта бачаць, ну, вельмі добра, што яны гэта бачаць, яны гэта выказваюць меркаванне не толькі свае, але менавіта ад сваёй сацыяльнай групы. Ну, а што, ёсць сацыяльная група, любая, у якой на 100% агульнае меркаванне па ўсіх пытаннях? Ну, ці можам мы сказаць, напрыклад, што ўсе незалежныя беларускія журналісты на 100% аднолькавыя там ва ўсіх сваіх поглядах? Ну, таксама не. Я маю на ўвазе поглядах на прафесію, напрыклад. Таксама паміж журналістамі бываюць вельмі такія гарачыя спрэчкі і гэтак далей, але, ну, як бы журналісты і журналісткі гавораць, што вось мы журналісты, і як бы гэта нармальна, мне здаецца. Тое, што вы сказалі, зараз як бы вось свет змяняецца, некаторыя стараюцца быць у ногу з гэтым зменлівым светам, а некаторыя, на жаль, не хочуць пераглядаць свае перакананні, свае прынцыпы, якія ў іх там сфарміраваліся, калі ім было там 20 гадоў, цепляюцца за гэтыя свае перакананні, ну, як бы адвяргаюць усю крытыку. Мне здаецца, гэта не вельмі правільны шлях. Мне здаецца, трэба кожны дзень працаваць над сабой, кожны дзень узнаваць штосьці новае. І так, калі ты пачынаеш вось пра гэта чытаць, пра гэта думаць, пра гэта разважаць, ну, твае, як бы, погляды мяняюцца. І тое, што вось цябе там казалася, там, не ведаю, год назад нормай, ну, зараз ты разумееш, што гэта не норма, што гэта вось аб'ектывацыі, так не павінна быць. Ну, мы можем на этой темы з вами спрачацца доўга, тому что, ведаеце, нормы яны змяняются, і тое, что сёння лічыцца нормай, глядзіш, завтра скажуць: ой, а это ж была там аб'ектывацыя 2.0. У чымсьці так, але яшчэ раз, вось мы не павінны спыняцца на вось нашых там колішніх разважаннях і як бы не перагледжваць іх. Наадварот, вось яшчэ раз, яшчэ вось, глядзіце, тут мы як бы даўно з вами планавалі, але заўсёды у нас ёсць нейкія такія актуальныя тэмы. Вось мы хацелі з вами пагаварыць, як зараз разыходзяцца меркаванні маладых жанчын і маладых мужчын. І вось гэта на самой справе вельмі такі, на жаль, вельмі небяспечны тренд.
Зразумела, таксама раней там погляды маладых мужчын і маладых жанчын у чымсьці былі адрозніваліся паміж сабой, але раней узрост быў галоўным крытэрыем. Ну, напрыклад, там усе 25-гадовыя больш-менш вось так вот аднолькава глядзелі там на тыя ж праблемы. А зараз гендер становіцца больш такім важным крытэрыем, і вось разыходзяцца шляхі маладых мужчын і маладых жанчын. І калі мы не будзем прыслухоўвацца адно да аднаго, ну, на жаль, вось гэтая палярызацыя, яна можа як бы ўзрасці і пайсці вельмі далёка, і як грамадству, ну, як бы будуць вельмі дрэнныя наступствы. Ну, у прынцыпе, я з вами згодны, што у любым выпадку я згодны, што адукавацца, пераасэнсоўваць і глядзець навокал незамыленым вокам, выбачайце за таўталогію, яно заўсёды патрэбнае. У нас не так шмат часу, я хацеў бы напярэдадні, вось як вы слушна заўважылі, гэтага дня міжнароднага 8 сакавіка яшчэ узгадаць этую тэму. Вот вы выраз такі ужылі, добразычлівы сексізм, то бок вот гэтыя зараз што пачнуцца там віншавалкі, там вот этыя падаруначкі, там яшчэ там што-небудзь да 8 сакавіка, гэта не зусім з пункту гледжання, калі глядзець праз нашу прызму, не зусім добра, недобра, но вот ці, скажем так, у гэтым можна убачыць нейкі сексізм, хай сабе і добразычлівы. Так агулам, напэўна, не трэба гаварыць. Могуць быць вельмі розныя віншаванні да 8 сакавіка, і частка з іх будзе дакладна сексізмам, а частка дакладна сексізмам не будзе. Але давайте вот можа пра добразычлівы сексізм, і менавіта я б яшчэ вярнулася да гэтай фразы нямецкага каментатара. Глядзіце, ён як быццам бы не сказаў такога чагосьці, што магло пакрыўдзіць жанчыну. Ён, значыць, расказваў, як добра вось выступае гэта фігурыстка, як там яна добра выпаўняе ўсю праграму, там на самой справе гаворыць, ну, якая там яна артыстычная, якая яна прыгожая, як спартсменка і гэтак далей. А потым гаварыць, але вось, на жаль, значыць, гаспада яна замужам. Як быццам, ну, ён не сказаў нічога зняважлівага пра яе. Але вось чаму гэта быў добразычлівы сексізм? Мне здаецца, гэта такі добры прыклад. Гэтая фігурыстка выступала менавіта як спартсменка. Вось яна была, ну, у сваёй гэтай прафесійнай функцыі, а яе ці замужам она, ці там яшчэ нейкія яе прыватныя моманты, гэта яе прыватнае жыццё. Но нават калі, як вось каментатар гэты тлумачыў сваю пазіцыю, ну, што вось я там не хачу расказваць толькі пра спартсменаў, я хачу паказваць, што яны асобы, што там яны людзі, але глядзіце, ён жа сказаў не вось ніяк там нейкі нейтральны факт з яе біяграфіі, што вось, напрыклад, яна нядаўна там выйшла замуж, і не ведаю, вось гэта, значыць, яе выступ, не ведаю, яна там прысвяціла там свайму каханаму мужу, ну, напрыклад. Ён гаворыць, гаспада, на жаль, яна замужам. Гэта паказвае, што як быццам глядзяць фігурнае катанне выключна мужчыны. Што як бы жанчыны, ну, наогул не глядзяць гэты від спорта. Калі гэта так, ну, як бы вялікія праблемы ў гэтага віда спорта, калі яго глядзяць толькі мужчыны, і толькі, як мы вось разумеем, мужчыны, у якіх, значыць, няма пары, няма сям'і. Па-другое, ён як бы адразу паказвае, што жанчына, яна, вось гэтая спартсменка, яна жанчына, якая належыць ужо іншаму мужчыне. І вось гэтым ён паказвае яе месца. Неважна, як добра яна зараз танцуе, як добра яна зараз катаецца, як добра яна выступае, альбо там не ведаю, якія памылкі яна робіць, што яе атрымліваецца на лёдзе, што не атрымліваецца. Ён паказвае, яна жанчына, якая належыць ужо іншаму мужчыне. Ну, гэта класічны добразычлівы сексізм, калі пад маркай сімпатыі, павагі, нават любові, там клопату пра жанчыне указваецца на яе месца.
калі вось гаворыцца, ну я не ведаю, што вось вы такія талантлівыя, вы такія, ну наогул самыя лепшыя, мужчыны вам там і ў падмёткі не гадзяцца, толькі вы можаце гэта рабіць, ну значыць ідзіце і рабіце. Вось гэты самы добразычлівы сексізм, і, на жаль, перад 8 сакавіка яго будзе вельмі шмат. Вельмі шмат мужчын у Беларусі, асабліва там у арганізацыях, на прадпрыемствах, будуць гаварыць жанчынам, з якімі яны працуюць, вось гэтыя прыгожыя слова, што вы там лепш за ўсіх, вы, значыць, вас ні з кім нельга параўноўваць, што там мы, мужыкі, побач з вамі не стаялі, вось толькі вы гэта ўсё можаце, не разумеем там, як вы гэта можете. Ну, вось вы наша падтрымка, вы наша матывацыя, вы там наше натхненне. Ну, ідзіце і гэта рабіце. Ідзіце падтрымлівайце, ідзіце натхняйце, ідзіце, вось, значыць, рабіце тое, што мы не хочам альбо не можам рабіць самі. Ну, гэта ж і ёсць указанне жанчынам на іх месца. І гэта так, гэта добразычлівы сексізм. Вот так вот и на антычности замахнулись уже этот самый институт муз адмяняюць. Ну вось на самой справе, што тварцом можа быць як быццам толькі мужчына, а жанчына, калі вось яна такая, яна можа быць музай, ну на жаль, музай яна доўга не можа быць, ну і тады яна кудысьці вось туды ўходзіць. А жанчыны всего-навсего хочуць быць такімі ж самымі людзьмі, як і мужчыны, мець тыя ж самыя правы і магчымасці. Не хочуць быць лепш за мужчын. Яны хочуць, каб да іх адносіліся як да асоб, якія самі могуць вырашаць, якімі яны хочуць быць і што яны хочуць рабіць. На завяршэнне, спадарня Ірына, я хацеў бы звярнуцца да вас як да медыаэксперткі. Мяне вельмі, ну как бы так, непрыемна абурыла сітуацыя, з якую раскручвала потым прапагандысцкая БТС вакол так званага памілавання Наталлі Левай. Як вы гэтую ацэньваеце сітуацыю? Ну, гэта, згодная з вами, таксама мяне гэта абурыла, я наогул як бы прымусіла сябе на гэта паглядзець, бо гэта было немагчыма глядзець. Я нават спачатку глядзела менавіта без гуку, але ну нават па вось гэтых невербальных сігналах таксама было бачна, што это сапраўднае катаванне вось гэтай жанчыны. І так я бачу гэта як заўсёды пра сваю гендерную лінзу, і я бачу, як вось жанчын у зняволенні катуюць менавіта па гендерных аснаваннях, па вось гендерных прыкметах. Ну, напрыклад, там жанчын не б'юць, жанчын не пераводзяць у нізкі статус, як гэта робяць з мужчынамі, але для жанчын ёсць свае вось гэтыя інструменты катавання. І перш за ўсё гэта вось той самы victim blaming, калі менавіта ахвяру рэпрэсій робяць адказнай за той стан, у якім, значыць, яна апынулася. Там жа палова гэтага рэпартажа была пра тое, што, значыць, вось гэтая жанчына, яна як быццам бы не падумала пра сваё будучае дзіця, што, значыць, ёй было ўсё роўна, што яна там думала толькі пра сябе, і што вось якой маці яна будзе і гэтак далей. І вось гэта быў такі прамы victim blaming, калі вось менавіта ахвяру рэжым робіць вось адказнай за свае асабістыя пакуты. І я бачу, і не толькі нават на менавіта на гэтай былой палітзняволенай, таксама ж вось за што яна была пакараная, за што яна сидзела, за салідарнасць, за дапамогу, за тое, што яна данаціла. Гэта, ну, вось глядзіце, гэта ж тое, што мы заўсёды як бы чым мы
што мы менавіта падкрэсліваем як жаночую якасць, што вось падтрымка, салідарнасць, дабрыня, но яна ж аддавала свае грошы, якія яна зарабляла тым, каго яна хацела падтрымаць. І вось менавіта за вось быццам гэтай жаночай якасці яна як бы і атрымала сваё пакаранне. Вось з аднаго боку дзяржава гаворыць, што жанчыны павінны быць такімі, калі жанчыны гэта робяць, іх караюць, а потым ім гавораць пра тое, што значыць яны не думаюць пра сваю сям'ю, яны не думаюць пра сваіх дзяцей, яны думаюць там толькі пра сябе і гэтак далей. Гэта вось як медыаэкспертка, я думаю, што як напэўна добра, што ў нас ёсць такі матэрыял, які потым будзе падставай для судебных разбіральніцтв, што гэта менавіта вось той матэрыял, які не толькі там павінен вайсці ў падручнікі, што не мае нічога агульнага з сапраўдным журналісцкім рэпартажам, а што з'яўляецца доказам менавіта ў судзе, бо гэта гвалт, гэта катаванні, і людзі, якія зразумела, шмат людзей у гэтым удзельнічалі, но я спадзяюся, гэтыя людзі будуць адказваць па закону. Я таксама спадзяюся, ну увогуле ва ўсёй гэтай сітуацыі, ведаеце, мы так любім казаць, рэжым любіць казаць, і прапаганда любіць казаць пра тое, што вот такія якасці добрыя ў беларусаў, там салідарнасць, узаемадапамога, талака наша старадаўняя. Але калі гэта тычыцца не прыхільнікаў рэжыма, а можа быць тых, хто не згодны з гэтым рэжымам, гэта становіцца злачынствам. Мы так любім гімн нават, мы беларусы, там мірныя людзі, але як толькі беларусы выступаюць за мір рэальнымі дзеяннямі у канкрэтнай сітуацыі вайны з акупацыйнай Расіі супраць Украіны, то рэжым што робіць? Кідае гэтых людзей за краты. Ужо колькі соцен людзей канкрэтна за тое, што яны за мір выступалі і рабілі, знаходзяцца за кратамі. Рэжым робіць і выкарыстоўвае толькі тое, што яму выгадна і лічыць, што ідзе яму на карысць. Але мы мусім рабіць тое, што мы лічым важным для сябе, для краіны, для свайго развіцця. Тое, што сапраўды важныя вечныя якасці і вечныя нейкія там добразычлівасці. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Ірына Сідорская, гендерная даследчыца і медыаэкспертка, была у нас у эфіры. Мы сустракаемся раз на 2 тыдні. Каб не прапусціць нашу наступную сустрэчу, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарада, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, ну і сачыце таксама за павесткай на тэлеграм-канале спадарыні Ірыны. У бок ад мейнстрыма спасылачка ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма. Заходзьце, подписывайтеся. Жыве Беларусь!